У Гродні по дзвонку відавочцы затриманы п'яны кіроўца. Учора, каля 9 гадзін вечара, у аператыўна-дзяжурную службу абласной ДАІ паступіла паведамленне пра тое, што ў мікрараёне Паўднёвы за рулём аўтамабіля нецвярозы кіроўца. Шляхам уключэння сірэны і проблескавых маячкоў супрацоўнікі падалі сігнал спыніцца, аднак кіроўца працягнуў свой рух. Пазней ён усё ж спыніўся. У 33-гадовага мужчыны былі выяўлены прыкметы алкагольнага ап'янення. Ад праходжання медыцынскага агляду ён адмовіўся ў пратаколе апытання, патлумачыўшы, што ў засмучаных пачуццях выпіў 4 лыжкі валяркянкі і не заўважыў, што інспектары ўключылі спецсігналы. На кіроўцу складзена 3 адміністрацыйныя пратаколы, яму пагражае штраф у памеры ад 50 до 100 базовых величынь с пазбаўленнем права кіравання транспартным сродкам тэрмінам на 3 гады.